У Беларусі завершена акцыя «Увага, дзеці», прымеркаваная да пачатку навучальнага года. Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі Магілёўскай вобласці адзначаюць даволі высокую свядомасць удзельнікаў дарожнага руху. Уключанае бліжняе святло, выкананне хуткаснага рэжыму, асаблівая асцярожнасць у перыметры навучальных устаноў – патрабаванні акцыі простыя. Па словах супрацоўнікаў, у асноўнай масе аўтааматары адказна і з разуменнем прынялі ўдзел у акцыі. Дзецям пасля адпачынку трэба ўцянуцца ў рытм горада. У школах региона работа со школьниками по правилам дорожного руху протягнется. Все учителя будут проводить первые учебные классные часы, будут проводиться именно посвящены безопасности дорожного движения. Потому что, опять же, дети вернулись в школу, забыли правила дорожного движения, сейчас им нужно все это заново напоминать. Авторитет родительский все-таки выше, чем учителей и сотрудников милиции. И поэтому хочу призвать всех родителей личным примером показать, как нужно себя правильно вести на дороге.